Бухарест стаіць на вушах з-за канцэрту Макса Каржа, метро пад Свіслаччу. Што з уступнай кампаніяй у ВНУ, за што адправілі ў калонію 66гадовую гамяльчанку, квадратныя светлафоры ў Менску, шматдзетная мядзведзіца пад Барысавам і ядравы спектакль Крамля. Вітаю, Владзіслаў Корсак у студыі, лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Магілёве маршрутка збіла 9гадовую дзяўчынку. Аварыя адбылася на скрыжаванні вуліц Крупскай і Турова. Паводле папярэдняй інфармацыі, 52гадовы кіроўца маршрутнага таксі наехаў на школьніцу, калі тая пераходзіла дарогу па рэгуляваным пешаходным пераходзе на зялёны сігнал светафору. У выніку ДТЗ дзяўчынка атрымала траўмы, яе тэрмінова шпіталізавалі. У Менску ж адразу дзве аварыі праз няўважлівасць. На скрыжаванні вуліц Льва Талстога і Маскоўскай 23гадовы кіроўца Аўдзі павярнуў направа з паласы, прызначанай для прамога руху, і сутыкнуўся з «Фольксвагенам». Яшчэ адна аварыя адбылася на вуліцы Ціміразева. Паводле папярэдняй інфармацыі, 35гадовы кіроўца Джылі праз няўвагу з'ехаў з дарогі і апынуўся ў кювеце. На шчасце, у абодвух выпадках людзі не пацярпелі. У Бераставіцкім раёне ў рацэ Куклянцы знайшлі цела мужчыны. Трывожны званок у МНС паступіў ад рыбака. Ён заўважыў чалавека ў вадзе каля самага берага. Ратавальнікі дасталі загінулага з ракі. Цела знаходзілася ўсяго за метр ад берага. Асобу мужчыны ўжо ўстанавілі. Гэта 63гадовы мясцовы жыхар. Якім менавіта чынам адбылася трагедыя, цяпер высвятляюць эксперты. У Менску пачалі тэставаць квадратныя светлафоры. ДАІ запусціла пілотную зону на вуліцы Кірылы Тураўскага каля станцыі метро «Усход» і гандлёвага цэнтру «Першы нацыянальны гандлёвы дом». Новыя светлафоры адрозніваюцца не толькі формай. Яны паказваюць анімаваныя выявы пешаходаў, могуць выводзіць тэкставую інфармацыю, а каля пераходу паставілі сучасныя кнопкі выкліку зялёнага сігналу і дадатковае падсвятленне. ДАІ цяпер сочыць, як сістэма працуе ў рэальных умовах. Кіроўцаў і пешаходаў просяць улічваць тэставанне пры выбары маршрутаў. Праз некалькі дзён у Беларусі стартуе уступная кампанія. Ужо 26 траўня школьнікі пачнуць здаваць першыя ЦЭ і ЦТ. Менавіта іх вынікі вызначаць, хто трапіць у топавыя ВНУ. Як і летась, найбольшы попыт чакаецца на IT, міжнароднае права, эканоміку, дызайн і медыцыну. Асабліва высокія конкурсы былі на графічны дызайн, лагістыку і праграмную інжынерыю. Сёлета універсітэты робяць стаўку на новыя тэхналагічныя кірункі. У БДУ адкрываюць праграмы ў інтэлектуальнай электроніцы і экалагічнай бяспецы з элементамі IT. У БДУІР з'явіцца кібербяспека і звышвысокачастотныя сістэмы, а ў БНТУ новыя інжынерныя спецыяльнасці для транспарту і інфраструктуры. Для часткі абітурыентаў паступленне будзе прасцейшым. Без экзаменаў у ВНУ здолеюць паступіць пераможцы алімпіядаў, медалісты, выпускнікі каледжаў з дыпломам з адзнакаю, а таксама некаторыя будучыя педагогі і творчыя лаўрэаты міжнародных конкурсаў. Падрабязнасці пра асаблівасці сёлетняй уступнай кампаніі на сайце Белсату. Сталічныя метрабудаўнікі рыхтуюць адзін з самых складаных этапаў новай лініі метро – праходку тунэляў пад Свіслаччу. Праходчы шчыт Алеся ўжо набліжаецца да ракі і неўзабаве нырне пад яе рэчышча на некалькі метраў. Каб зрабіць работы бяспечнымі, будаўнікі загадзя панізілі ўзровень грунтовых вод і падзялілі рэчышча Свіслаччы на дзве часткі спецыяльным шпунтавым агароджваннем. Пакуль па адной палове рака цячэ ў звычайным рэжыме, на другой ужо залілі жалезабетонную пліту таўшчынёй паўметра. Пасля ўмацавання канструкцыі работы перанясуць на другую частку ракі. У Менск будзе тлумачыць, што такая тэхналогія павінна абараніць метро ад грунтовых водаў і не дапусціць, каб зямля падчас будаўніцтва прасядала. Узрост карнікам Лукашэнкі не перашкода. 66гадовую жыхарку Гомля Вольгу Строеву асудзілі паводле 4 палітычных артыкулаў. Імаверна, пераслед жанчыны звязаны з каментарамі ў тэлеграме, дзе яна пісала пад уласным імем і не хавала свайго фота. Жанчына шмат гадоў займалася ўласным бізнесам, больш за 2 дзесяцігоддзі прадавала рыбныя далікатэсы. Аднак пасля пандэміі каронавіруса ёй давялося закрыць сваю справу. Вядома, што Вольгу затрымалі летась у верасні.
Строеву абвінавацілі ў распальванні варожасці, закліках да дзеянняў на шкоду нацыянальнай бяспецы, знявазе Лукашэнкі, а таксама ў спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці. Вядома, што так званы суд прызначыў ёй пакаранне ў выглядзе пазбаўлення волі ў калоніі. Дакладны тэрмін пакуль невядомы. Праўда, недзе побач. Пентагон апублікаваў другую частку рассакрэчаных матэрыялаў пра неапазнаныя лятаючыя аб'екты. У адкрытым доступе цяпер 64 файлы, PDF-дакументы, аўдыёзапісы і больш за паўсотні відэа. Асаблівую цікавасць выклікалі кадры, дзе вайсковыя пілоты фіксуюць сустрэчу з невядомымі аб'ектамі ў паветры. Да кожнага файла дадалі апісанне і тлумачэнне. Гэта ўжо другая хваля публікацыі. Раней Пентагон выклаў справаздачы ФБР, паказанні пілотаў і дыпламатычныя дакументы пра падобныя выпадкі ў розных краінах. У ЗША тлумачаць, што рассакрэчванне адбываецца паводле ўказу прэзідэнта Трампа, які патрабуе зрабіць архівы пра НЛА больш адкрытымі для грамадскасці. Пад выглядам вучэнняў Крэмль працягвае гуляць у вялікі ядравы тэатр. Лукашенка супакойвае захад і запэўнівае, што Беларусь нікому не пагражае, аднак паводле экспертаў гэта хутчэй спроба знізіць напружанне і паказаць сябе прадказальным партнёрам для Еўропы і ЗША. Паводле палітолага Алеся Казака, Менск спрабуе стварыць імідж адэкватнай дзяржавы, нават паведамляючы суседзям пра пагрозы з дронамі. Аднак краіны НАТО добра разумеюць, што гаворка ідзе хутчэй пра адцягванне ўвагі, чым пра рэальнае замірэнне. Падчас апошніх манеўраў Беларусь паказала іскандэры і ядравыя ракеты, але без рэальных запускаў. Усе баявыя пускі адбываліся ўжо на тэрыторыі Расіі. Прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету Вадзім Кабанчук мяркуе, што гэта частка маштабнай аперацыі Крамля, каб запалохаць Еўропу і аслабіць падтрыманне ўкраіны. Эксперты падкрэсліваюць, што Масква пакуль не давярае Лукашэнку ядравай кнопкі, але самая Беларусь усё больш ператвараецца ў вайсковы плацдарм Расіі і ў выпадку вялікага канфлікту можа стаць адной з першых мішэняў. Падрабязнасці на сайце Белсату і ў праграме «Прасвет». Паўнамаштабная вайна ва ўкраіне трывае ўжо 1549 дзён. І хоць Крэмль працягвае гаварыць пра наступ і перамогі, вынікі сёлетняй вясны выглядаюць для Расіі сумнымі. Галоўнаю мэтаю расійскага наступу, імаверна, быў так званы пояс крэпасцяў на Донбасе – Славянск, Краматорск, Дружкаўка і Канстантынаўка. Але замест маштабнага прарыву расійскія войскі толькі часткова наблізіліся да Канстантынаўкі. Пры гэтым панеслі вялікія страты. Фронт канчаткова ператварыўся ў шэрую паласу дронаў і малых групаў. Пры гэтым Украіна паступова больш вяртае тэрыторыяў, чым губляе. Паводле розных ацэнак за апошнія месяцы вызвалена каля 400 квадратных кіламетраў. Асноўная тэндэнцыя гэтай вайны цяпер у развіцці тэхналогіяў. Украінскія дроны ўсё мацней б'юць як па фронце, так і па расійскім тыле. Пад ударамі нафтабазы, заводы і вайсковая інфраструктура нават больш, чым за 1000 кіламетраў ад мяжы. Паводле украінскага камандавання, Расія ўжо некалькі месяцаў губляе на фронце больш людзей, чым паспявае набраць праз кантракты і мабілізацыю. Гэта не азначае хуткага краху, але робіць вялікі наступ усё больш складаным. Важныя змены адбываюцца і ў псіхалагічнай вайне. У самой Расіі ўсё часцей гавораць пра стомленасць, праблемы з дронамі і недахоп жывой сілы. Насельніцтва пакутуе ад украінскіх удараў, адключэнняў інтэрнэту, эканамічнай нявызначанасці, усё большай колькасці забаронаў і абмежаванняў. Ва ўкраіне ж і на захадзе ўсё мацней гучаць словы пра магчымы пералом у вайне. Падрабязны разбор актуальнага стану рэчаў чытайце ў грунтоўным матэрыяле Алеся Наваборскага на belsat.eu. У барысаўскай паляўнічай гаспадарцы сапраўдны мядзвежы бэбі-бум. Бурая мядзведзіца нарадзіла адразу 4 мядзведзянятаў. Гэта вельмі рэдкі выпадак. Звычайна ў мядзведзіц нараджаецца толькі адно або два малыя. Паводле ацэнак спецыялістаў, у беларускіх лясах цяпер жыве ўжо да 1000 мядзведзяў і папуляцыя працягвае расці. Апошнія дзесяцігоддзі беларускія мядзведзі не праяўляюць павышанай агрэсіі, а мядзведзяў-бадзягаў у краіне не фіксуюць. У Бухарэсце ж узмацнілі меры бяспекі з прычыны сённяшняга канцэрту Макса Каржа. Узровень не горшы за ахову міжнародных самітаў. Мабыць, таму, што леташні канцэрт спевака ў Варшаве скончыўся скандалам праз паводзіны некаторых фанатаў. Ну, а вуліцы Бухарэста выглядаюць цяпер так, без каментара.
На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і подписывайтеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Да пабачэння.